Ну што, спадзяюся, што трансляцыя пайшла. Вітаю вас, шаноўныя сябры. Вітаю, шаноўнае гаспадарства. Спадзяюся, што ўсё бачна і давайте знаёміцца. Як вы разумееце, мяне звуць Максім. Гуляць мы сёння з вами будзем ETS другая частка. Евротрак сімулятор. Чаму яе? Таму што можна захаваць пэўную скупленасць на тэме некаторай, якую я хацеў вам сёння распавесці, а дакладна аб сабе, аб сваіх інтарэсах і што вы на гэтым канале можаце пабачыць. А з другого боку таксама не будзем адцягваць увагі сваёй ад гульні і можна будзе спакойна паразмаўляць ды трошки пагуляць у яе. Каб не зацягваць час, коротко пра сабе. Жыву ў Польшчы пасля 20-го года. Спадзяюся, што многія з вас разумеюць, па якіх прычынах гэта адбываецца. Тут вы не знойдзеце ніякай матывацыі ці прапановы звяртацца да афіцыйнай улады ў Беларусі, бо я з'яўляюся афіцыйным праціўнікам усяго таго, што там дзеецца. Вось. І не раю, нікому не раю. Нікому не раю сябраваць з рэжымам. Што мы сёння будзем рабіць? Па-першае, мы зробім нейкі адзін заказ. Так, хацелася б, канешне, адведаць горад, у якім я яшчэ не быў. Тарту я быў. Вось, так, Хельсінкі, Оснабрюк, не, Ольштен быў, так, быў. Гамбург быў, Стокгольм таксама, Гданьск. У Гданьску не быў, добра. Едзем у Гданьск. Так. Wybrano cel podróży. Калі што, гуляю я з геймпадам. Аказалася, што гэта вельмі зручна. Бо кіраваць можна як цягай, так і стырном у вельмі такой дакладнай форме, каб не... Skręć w prawo. Як бы гэта сказаць? Больш зручней, чым на клавіатуры, бо ўсё робіцца неяк плаўнее, можна хамаваць нармальна, без перахамоўвання, каб заблакавались калёса. Вось. Ды і рулём карыстацца таксама лепей, асабліва на рагу нейкім. Можна патрохі дадаваць, ды ўпісвацца нармалёва так. А вось. Што тычыцца самой гульні, то, канешне, я б вельмі хацеў, і буду намагацца гэта рабіць не толькі на стрымах, але і калі сам буду гуляць у гэтую гульню. Гэта зрабіць усе ачыўкі, якія маюцца ў стыме на сённяшні дзень. Калі не памыляюся, іх там болей за 80. Вот. Патроху, паціху неяк усе атрымаем. На дадзены момант у мяне ўжо там ёсць каля 20. Калі даедзем да месца, дзе адабраць трэба груз, то і ўсё гэта я вам пакажу. Вось. Каб вы разумелі, было наглядна, каб было зразумела ўсё, што будзе дзеяцца на стрымах ці агулам у гэтай гульні. Што тычыцца самих гульняў, то я маю намер не стрыміць ці ўвогуле гуляць у Евротрак сімулятор, толькі ў яго, бо ў мяне
інтарэсы не зачынаюцца, не скончваюцца на гэтай гульні. Папросту у чым мае інтарэсы палягаюць? Яны палягаюць у тым, што такія гульні я, канешне, падабаю. Вось, але я таксама гуляю у World of Tanks на еўросерверах, канешне. Ну, якім разам не на русерверах. Trzymaj się prawej strony, Вось, каб a ні капейкі не następnie дасталося, zjedź w самі prawo. ведаеце каму. Таксама я чакаю зніжкі на Construction вправо. Simulator. Вось, Flight Simulator выйдзе ў гэтым годзе. Microsoft Flight Simulator, я маю на ўвазе. 2024, хіба так называецца яно. Калі яно выйдзе, насамрэч я не ведаю, ды і ніхто не ведае, наколькі я разумею, мажліва, і не ў гэтым годзе. Але ўсё ж такі, вельмі Trzymaj się чакаю. prawej strony, a І następnie вельмі zjedź w prawo. хачу пагуляць, палятаць, навучыцца ў гэтым З'едзь усім, вправо. бо зацягвае. Я ўвогуле не спадзяваўся, што мяне Eurotrack сімулятор зацягне, бо напрыканцы мінулого году Skręć w lewo. я не памятаю, што рабіў, але скачаў сабе дэма-версію. Пагуляў 5 гадзін і, слухайце, зацягнула так, што амаль вушы не адарвала. Так было. Вось. Добра. Пакуль мы тут едзем да гэтага складу, чаму увогуле, чаму з'явіўся гэты канал? Бо на сённяшні дзень Przygotuj маю się do skrętu w трохі lewo. часу. Як найчасцей да абеду. То Skręć бок w lewo. стрымы, калі і будуць адбывацца, то яны будуць адбывацца о 10-11 гадзіне штодзень. Маю намер, што мы пачынаць будзем з World of Tanks, затым проста пераходзіць сюды, у Eurotrack Simulator, і такім чынам правесці там 3-4 гадзіны. Вось, бо пасля абеду мяне ўжо няма часу. Вось, а яго не з'явіцца, пакуль гэты канал не пачне прыносіць нейкі профіт. Хіба што разумееце, так? Таму галоўная мэта для мяне гэта цікава правесці час, пабавіць час разам з вамі. Мажліва знайсці некаторых друзей, каб паразмаўляць. Я вельмі спадзяюся на тое, што беларусы далучацца да майго канала, украінцы, канешне ж, бо ўсё ж такі галоўная ідэалагічная мэта гэтага канала заключаецца ў тым, што, на мой погляд, трэба як мага больш генераваць кантэнту не на расійскай мове, а на роднай, для мяне, канешне, беларускай, для украінцаў украінскай. Агулам з 22-го году я пазбавіўся большай колькасці падпісак Skręć w prawo, на a расійскіх następnie каналах, skręć w расійскіх lewo. контент-правайдераў, гэта так можна казаць. І, канешне, у бок украінцаў. Вельмі задаволены тым, што украінцы генеруюць гэтага контенту даволі многа. На жаль, беларусаў у Ютубе ці ідзей у іншых месцах контенту мала, на мой погляд. Ён такі Przygotuj się do skrętu w несуцэльны, prawo. можна і так хіба што сказаць. Вось, таму гэта будзе мая кропля у генерацыю гэтага контента, каб было цікавей. Вось, каб людзі маладыя, сталыя, не ведаю, усе, хто зацікаўлены ў распаўсюдзе нерасійскай інфармацыі, Dotarłeś na нерасійскага тыпу, miejsce. Do usłyszenia następnym razem. яны знойдуць тое, што шукаюць у даволі даступнай форме. Do roboty. Так, агулам, калі вы таксама застанаўліваецеся на тым, каб рабіць тое самае, так, асабліва з вашага боку гэта будзе карыстанне контентам нерасійскамоўным, то я буду вам вельмі ўдзячны за падпіску, асабліва за лайк, калі гэта будзе, калі вы
палічыце, што мой контент годны, каб ім падзяліцца з сябрамі ці... Ап. Добра. Okej, ruszajmy. З сябрамі гэта будзе агулам супер. Просто мега супер. Вось. І што тычыцца далейшых планаў, канешне, трэба неяк будзе манетызаваць гэты канал, а таму першая і галоўная мэта мая гэта дасягнуць 1000 падпісчыкаў. І так. І каб прагляду было дастаткова много, хіба калі я не памыляюся, патрэбна там 4000 гадзін, Skręć w lewo. каб было ўжо нагледжана карыстальнікамі Ютуба. Ну, круці, што вы ты сторону стаіць на месцы, ну. То бок, 1000 падпісчыкаў, 4000 Przygotuj się гадзін, do skrętu w і prawo. будзем глядзець ужо на прыбытак ад гэтай дзейнасці, Skręć w tak. prawo. ад гэтай актыўнасці. Вось, прабачце, трохі завіс. Так, і в такім разе, калі гэта ўсё пойдзе, паляціць, то можна тады размаўляць і аб тым, каб змясціць час стрымоў агулам на вечар, напрыклад, так званы прайм-тайм, каб вы маглі прыйсці там з працы, з вучобы, ды паглядзець, паразмаўляць і гэтак далей. Дарэчы, адна з мэтаў, якую я меў, гэта знайсці сяброў, бо, ведаеце, у эміграцыі неяк цяжка падтрымліваць з тымі, хто застаўся, стасункі падтрымліваць, маю на ўвазе, канешне, з тымі, хто застаўся на тэрыторыі Беларусі, з тымі, хто не выехаў, ось, а таксама з тымі, хто выехаў, напрыклад, але жыве ў іншым месцы, не там, дзе ты. Вось, таму стрымы гэта адна са спробаў, так сказаць, знайсці людзей, каб паразмаўляць з німі. Каб паразмаўляць. На якія-небудзь добрыя тэмы. Напрыклад, тая самая палітыка, тэхнавукі розныя ды геймінг. Гэта тое, што мяне цікавіць на сённяшні дзень. А я не паспаў, дэбіла кусок. Спаць хачу. Халера, каб цябе забрала. Дурная галава. Ды ладно. Колькі ў нас часу ёсць? У нас 37 гадзін, трэба будзе паспаць недзе па дарозе. 721 кіламетр. На карце трэба паглядзець, куды мы едзем. Мы едзем і далёка яшчэ. Далёка. Але, калі паспяшацца, то можа, то я веду в Гданьск. Не ведаю. Так, а колькі гэта кіламетраў? Калі не памыляюся, то... Не, немагчыма. Трэба паспаць па дарозе. Адным словам, карацей кажучы. Шукаю сяброў, з кім можна паразмаўляць, з кім можна мець аднолькавыя інтарэсы, хаця б на ранішні час, на сённяшні, так. Вось. Ну і распаўсюдзіць нерасійскамоўны контент. Канешне, хацелася б, каб беларускамоўны развіваўся такімі тэмпамі, як, напрыклад, хаця б украінскі, так, ну але ўжо ёсць як ёсць. Па кропелькі будзе набіраць сваю прастору моўную. Вось. Трэба трохі паспяшацца, лічу, бо не заўважаю штосьці начлег па дарозе.
будзем ляцець, бо ўжо пазяхае трошкі. Трэба неяк хутчэй даехаць. Вось. Не ведаю, чым дакладна Едзь проста. спадабалася ўжо чырвонае. Не ведаю, чым дакладна спадабалася гэтая гульня. Працэс нейкі такі, ведаеце, як тут, як кажуць, медытатыўны, так? Калі ты такое нешта робіш на аўтамаце. О, добра, опять паперадзе. Месца для спання. Таму зараз... Ой, заправка, добра. Зараз і заправімся і лягаем спаць. Яно неяк само так ідзе, а тут дакладна яшчэ і куплянне гаражоў гэтых на мапе можна сабе дазволіць, так, каб біць пасіўны прыбытак нейкі. Гэта купляем. Хіба што не кожны чалавек у гэтым свеце марыць аб тым, каб патраціць, напрыклад, там, як тут у гэтай гульні, там, $400,000, вось, а потым проста сядзець на канапе, атрымліваць штомесяц. Просто так. Ну, просто так атрымліваецца $20,000 штомесяц прыбытку. Вось, можа і па гэтых прычынах гэтая гульня мяне зачапіла. Хаця, геймплей насамрэч цікавы. Вельмі спадабалася такое, як сайт Сінспоты, якія тут ёсць. Тыпу рабіць фоткі, глядзець кат-сцэны у такіх мясцінах, дзе ты ніколі не быў. Вось. Менавата з гэтай прычынаў я і хачу пагуляць у флайт-сімулятар, бо паглядзець на тыя самыя егіпецкія піраміды ці на пустэчу якую-небудзь, дзе я ніколі не быў, на горы, калі ляціш обак іх. Ну, гэта штосьці неверагоднае. Гэта хочацца пабачыць, гэта хочацца памацаць, так бы мовіць. Адным словом, чакаю. Чакаю флайт-сімулятар 24, каб усё гэта зрабіць, каб з гэтым падзяліцца з вамі. Можа, гэта у вас выклікае таксама пазітыўныя эмоцыі, як і ў мяне. Дарэчы, на сённяшняй трансляцыі штосьці ў мяне не пайшло не так, я чат не бачу, але гэта я папраўлю ўжо, таму сёння будзе такі маналог. Кароткі, дарэчы, кароткі, бо мы толькі адвезем гэты груз. Трансляцыю ён скончыў і проста буду разбірацца далей з наладамі з стрыму, з наладамі, якія маюцца у OBS-кі, у Ютубе самому, каб хэштегі праставіць і гэтак далей. Таму каментары асабліва вітаюцца пасля рэлізу гэтага стрыму. Вот, усе ваши прапановы ці пытанні, у мяне дакладна адно ёсць пытанне да вас, каб вы мне дапамоглі разабрацца з адным ачівментам, бо трошки не разумею, як яго атрымаць агулам потым. Вось, можа хтосьці з вас будзе ведаць, але гэта трохі пазней, калі даставім груз на месца. Вось. Што тычыцца мовы? Дакладна, слухайце, калі паразважаць, бо ў інтэрнэт-прасторы халера, грубіян які. Дакладна ў інтэрнэт-прасторы гэта неяк не падымаецца пытанне, але не з дзяцінства, можа, гэтае вострае пытанне пастала для мяне гэтак гадоў 20 таму, калі быў яшчэ маладзёнам. І здзіўляла, чаму, напрыклад, моя бабуня шанавала больш расійскую мову, бо гэта было дзіўна. Яна размаўляла сама, канешне ж, беларускую, бацькі мои размаўлялі ўжо расійскую. Вось. І пры гэтым усім бабуля казала, што расійская мова больш багатая,
Ну і гэтак далей. Я думаю, што украінцы беларусы гэта добра ведаюць усе, бо яны самі калі пыталіся ў сваіх сваякоў, то атрымлівалі тыя самыя адказы. Вось. І на што гэта на мяне натыкнула, бо з тае самае пары, як я зацікаўся гэтым у сваіх сваякоў, я пачаў разбірацца ў гісторыі свайго краю, сваёй краіны. Вось, і знайшоў мноства фактаў, мноства гістарычных падзеяў асабою, меў да гэтага прагу, меў да гэтага лён. Вось, сёння маю много гістарычных кніг ад нармалёвых гісторыкаў, З'едź в право. не казэшных. Казэ гэта скрот красна-зялёны, калі што. Вось, которые дэталёва разбіраюць падзеі без, так бы мовіць, эмоцыяў, бо эмоцыі тут у гісторыі не патрэбныя, гэта точна. Зараз. Скуль вас так много, алё? Так, этим тягачом поедем. Это не тягач, что готово было. И что это? Поехали. Лёу! Паскуда, едь. Добра. Ну дык вось, разбіраўся ў гэтым пытанні і знайшоў мне мноства сведак таго, што, ну, насамрэч ніхто гэта не сцвярджае, але ў маёй галаве на пачатку там нулявых з'явілася такая думка, што бляха-муха штосьці не так, штосьці не грае, штосьці не сутыкаецца з тым, што ўсе так любяць расійскую мову, але чамусьці продкі размаўлялі толькі беларускую, пісалі толькі беларускую, а звычаі свае вели беларускую, так, каляды тыя самыя, Вялікдзень ці штосьці падобнае. А агулам чамусьці расійская стала дамінуючай мовай. Ну, станавілася, на той час яна яшчэ не стала, гэта сёння яна дамінуючая, а тады яшчэ яна была такая на ўздыме, не на лёгкім, а на рэзкім такім уздыме. А вось, і я яшчэ памятаю, што з сябрам сваім абмяркоўваў гэта і атрымліваў адказ ад яго, калі што яго бацькі, ён сам жыў у Расіі даволі доўга. І ён нават, памятаю, што чытаў на расійскай мове так, як робіць гэта на далёкім усходзе Расіі, у Сібіры, напрыклад, што, ну, такое маўленне дзіўнае было. Па-расійску, конечно ж. Вось. І калі з ім абмяркоўвалі гэтыя пытанні, тое, што мяне турбавала, тое, што там я думаў, што гэта прыгнёт, нейкі такі, канешне, ускосны, бо прамых сведкаў не было. Вось, і ён казаў, што не, гэта беларусы самі абіраюць сабе гэтую мову, бо гэта больш слушней, гэта эканамічна больш абгрунтавана, бо так прасцей нечага дабіцца, нечага дасягнуць, зарабіць тыя самыя грошы ці што іншае. Вось, з гэтым, калі што, я не згодны нават і сёння, бо пасля 20-го году з маёй галаве не тое, каб наступіла нейкае праясненне. По-моему, стало ўсё ясна. У 22 год гэта проста удасканаліў у абсалютную ступень, калі пачалася вайна на Украіне. Ва Украіне, прабачце. Бо гэта мэтанакіраванае вынішчэнне агулам беларускай нацыі. Пачаць яны пачалі з мовы, канешне ж, так, з нашай мовы. Там, чаму што гэта прасцей за ўсё. Але, калі памятаю добра, то нават звычаі пастараліся звычаі вынішчыць першымі. Там нейкія святы прыцягнуць да іншых святаў, асабліва да праваслаўных, бо калі хто не ведае пра Беларусь, яна шматнацыянальная дзяржава.
была да некаторай пары. У іх і габрэяў было даволі шмат, калі памятаю, нават да 40% насельніцтва Беларусі. Некаторыя часы даходзіла, прыкіньце, 40% насельніцтва Беларусі габрэі. Вось, палякаў даволі многа, беларусаў, канешне, украінцы маюцца, асабліва на поўдні краіны. А зараз ужо і расейцаў, канешне ж. Канешне, сёння яны населена амаль на траціну расейцамі. Тымі, хто лічыць сабе расейцам, не беларусам, хаця жывуць у Беларусі, канешне. Але гэта украінцы добра разумеюць, што расіяне, якія пераязджаюць што на Украіну, што у Беларусь, яны пераязджаюць не ад добрага жыцця, так, свайго там, у Расіі сваёй, а потым качаюць правы аб тым, што ім нужны нейкія прывілеі, каб захаваць сваю мову, культуру. Курва! Дзякую. Мало бракавала. Прабачце, адвярнуў сваю увагу. Вось. Таму вось ужо болей за 20 год дзе-нідзе сустракаю ускосныя зноў жа крыніцы, бо чаму ускосныя? Бо КДБ, якое маецца на тэрыторыі Беларусі, яно падпарадкоўваецца ФСБ сённяшняй, і архівы дасюль не раскрыты. У нас няма доказаў, і дакладна вядома, што мноства дакументаў папросту знішчаецца, асабліва гэта тычыцца рэпрэсіяў, бо у нулявыя гады былі сведкі, якія казалі, што спрабавалі знайсці сваіх родзічаў, сваякоў, каб даведацца, што з імі было, і агулам на дзяржаўным узроўні была ўведзена забарона. Ага, калі хто не ведае, у Беларусі забаронена, калі ты не з'яўляешся сваяком рэпрэсаванага чалавека, атрымаць нейкія звесткі. Всё гэта папросту звычайным людзям недаступна. Таму на сённяшні дзень кабыла, каб цябе магіла памрала. Едź prosto. Адным словам, спадзяюся, вы разумееце, аб што гаворка, і спадзяюся, вы разумееце, чаму я буду рабіць контент на беларускай мове. Дарэчы, на мінулым тыдні я яшчэ думаў, што цяжка манетызаваць беларускамоўны контент, бо гэта, не карыстаецца попытам. Насамрэч, гэта вельмі такая рызыкоўная ідэя. Чаму? Таму што я параўноўваў, напрыклад, контент, які робяць беларусы, і быў перыяд, калі яны спрабавалі нешта зрабіць на беларускай мове, а потым рабілі зноў жа ж на расійскай мове, то беларускамоўны контент мае менш праглядаў, мае менш лайкаў, і гэтак далей. З гэтым нічога не паробіш, бо расійская мова даволі доўгі час была асноўнай на вялікім абшары, ўсяго Савецкага Саюза. І ўсе яе ведаюць, а беларускую не. Але я з'яўляюсь падпісчыкам такога канала, як Рудзі. Рудзі — гэта таксама канал аб гульнях. У мяне будзе зусім іншы канал аб гульнях, бо Рудзі — гэта такі, ведаеце, як журналісцкая праца. У асноўным ён там разбірае, ён робіць падкасты, ён робіць многа рэчаў, якія мяне цікавяць, і робіць гэта на беларускай мове. І слухайце, у яго нават сёння 4000 падпісчыкаў, і ён уже робіць контент на такім трывалым узроўні для сабе і пакінуў гэтую працу, сваю асноўную працу, якой не займаўся, і сёння ён займаецца выключна контент-мейкінгам. Гэта вельмі мяне паднімае, бо я таксама гэтага хачу. Мне гэта таксама на сённяшні час вельмі цікава. Таму першая мэта — гэта
4000 подписчиков, 4000 часов праглядаў, гадзін праглядаў. І там, можліва, ужо нейкія рухі у бок блогінга. Ну, канешне, па распісанню контент, па нейкаму удасканаленаму плану і больш якасны контент, безумоўна, таксама. Што тычыцца Едź prosto. маіх планаў на гэтае развіццё, то першае, я б хацеў адсвяткаваць, безумоўна, адсвяткаваць бы хацеў сваіх 100 подписчикаў, 500 подписчикаў і 1000, безумоўна. Было б вельмі здорава, калі б гэтага дасягнуць на найкаротшы час. Вось, але ўжо як атрымаецца. Таму што я планую зрабіць? Планую зрабіць, па-першае, падарункі сваім подписчикам на 100. То бок, калі мы дасягнем 100 подписчикаў, будзе зроблены стрым з лісаваннем Едź prosto. падарункаў. Прыблізна там на $100 зраблю. Skręć Я w яшчэ lewo. удасканалю, што я там буду дарыць, бо як для мяне, лепей за ўсё гэта будзе падарыць нейкі там контент типу Евротрак симулятор, Есть калі у просто. кого нету якого-небудзь там DLC ці ну что-нибудь подобное, так? Вот, хтось там гуляе ў Roblox, і ведаю, даволі много людзей сёння завісае ці ў Roblox, ці ў іншых гульнях, той же World of Tanks. Skręć Вось, w таму, lewo. мажліва, штосьці такое. Так, каб гэта можна было не толькі ў выглядзе грошай атрымаць, бо што такое грошы? Грошы. Пабачце. Так, грошы яно як вада. Сёння тут ёсць, а заўтра няма. То бок, аб чым? На 100 подписчиков гэта будзе розыгрыш. Такі самы розыгрыш на тую $100 на 500 подписчиков. Ну і на долараў так 200 мажліва. Так, можа трохі болей, хто ведае, калі мы дасягнем 1000 подписчиков. Вось. Спадзяюся на вашу падтрымку, канешне ж, подписывайтеся, каб не прапусціць гэтыя розыгрышы і атрымаць свой падарунак як падзяку за падтрымку і падпіску. Мы амаль што даехалі да порту ўжо. Тут засталося зусім кропельку. Ну што гэта такое? Ну едь. Дабу ему бачыну, он же парушаў правілы. Вось. Што тычыцца далейшых планаў? Пачаць я б, канешне, хацеў з 2 гульняў, бо ўжо іх настрою тут у АБС-цы. Заўтра планую пастрыміць ужо 2 гульні. Так, пачнем з танкаў і скончым ІТС. Вось. Зараз даедзем да нашай кропкі мэтавай, і я вам падзялюся з вами сваімі планамі больш падрабязна, але не ў гэты час, бо так, тут налево. Халера, сонца свеціць так, што не бачу я гэтай дарогі. Przygotuj się do skrętu w lewo. Асноўная праблема, калі стрыміш раніцай. Бо сонца слепіць. Я так аднойчы ехаў, не заўважыў, што чыгуначны пераезд. Што гэта такое? Халера. Чыгуначны пераезд закрыўся. Ведаеце, гэтыя як гэта бліскавічныя маячкі, якія гарэлі, светлафор, гэта чырвоны. Ну, агулам не заўважыў. Я ляцеў там пад 80 кіламетраў. Як ушатаўся
Валера, Гдыня. По дорогу. Як Obliczanie ушатався, nowej то trasy. коли не помиляюся, там 28% Ale tam mieliśmy... Nieważne, znajdę nową trasę. тягача злетіло. Просто отак. Шух і усьо. Так, дворники. Працюють добре. Так, тут мне засталося Przygotuj się 56 do skrętu w кілометрів. lewo. Гэта добре, гэта каля 5 хвілінаў. Skręć w lewo. Каля 5 хвілінаў. І мы уже будем на пробке. Так. Так. А, не скончыў. Пасля гэтых двух гульняў, ІТС і танкі, я б, конечно, хотел, только не право, калі ласка. Прошу. О, добре, уписаліся. Я б, конечно, хотел пагуляць у іншыя гульні. Безумоўна, Flight Simulator будзе. Як мага болей, бо ну, цікава, асабліва атрымаць усе гэтыя ачівменты, якія там ёсць. А калі не памыляюся, іх там да халеры. Учора, калі серфіў па стыму, знайшоў яшчэ асета курсу, десь больш за 700 ачівментаў. Na Я rondzie улам zjedź такі, pierwszym ведаеце, zjazdem. чалавек трохі прыдуркаваты. Бо не ведаю чаму, але калі ёсць ну, уявіце сабе спіс спраў, якія б вы хацелі зрабіць за час адведзены. Вось, і калі ў ім гэты спіс не ўвесь адзначаны як выкананы, то трошкі так не па сабе. Ці гэта вынік Na rondzie гадавання zjedź дурнога, drugim zjazdem. ці гэта вынік праблемаў з галовай, хто яго ведае. Спадзяюся, што вы гэта не ўспрымаеце як праблему, калі у вас такое дзеецца. Zjedź Ale- z ronda. Для мяне так, я ўспрымаю гэта як праблему, таму намагаюся ўсё гэта выканаць. Дашчэнту, як кажуць. Вось. В гэтай гульні, дарэчы, я зрабіў адну памылку, калі я пачаў выконваць гэтыя ачыўменты і так далее. Я купіў DLC сабе. Купіў яго у красавіку, у гэтым месцы бягучым. І, слухайце, ну, ёсць некаторыя ачыўменты, которые сёння выглядаюць, ну, зусім нелёгкімі. Нелёгкімі, бо я не ведаю зараз, як іх выканаць. Trzymaj się prawej strony, a Ну, następnie прыйдзецца zjedź w неяк prawo. там, ведаеце, патраціць, згубіць, я б сказаў, час на гэты, каб З'едзь атрымаць гэтыя вправо. ачыўменты. Так, уже 19 кілометраў засталося. Адвор'е, конечно, сапсавалася. Халера, круці баранку. Яшчэ не прызвычаюся да таго, калі порціцца надвор'е, што вельмі цяжка як хамаваць, так і стырном круціць, каб папасці у той рог, куды табе трэба. Учора, дарэчы, ляцеў так 90 з хвостом кіламетраў на гадзіну у такі вот самы паварот, як тут, который бачыце перад сабою. Вось, і, конечно ж, выскачыў на сустрэчу іншаму цягніку. Ушатаўся так, што пашкодзілася 78%. Ой. Такое было сабе, ведаеце? Jedź prosto. Добре, зеленый свет на світлофоре. Засталося зусім кропелька. Мы уже в Гданьску. Честь. Оу, холера, я тут нават не был ни разу не... А, ну, я ж ехал сюда. Два пытальники треба открыть. Jedź prosto. 55, 4, 3. Добре. Так. Вось. І, ну, як ви розумієте, для мяне гульні, якія
якія маюць Jedź вось такую prosto. медытатыўную функцыю ці бок, яны цікавыя, бо не вымагаюць якой-небудзь звышнатуральнай рэакцыі, як тая каэска ці які-небудзь іншы шутер. Але што вельмі важна, я таксама вельмі паважаю, лепей так сказаць, вельмі паважаю гульні з добрай сюжэтнай лініяй. Гэта для мяне Przygotuj się do проста skrętu w lewo. як мёд. Што тычыцца такіх Skręć w гульняў, lewo. то безумоўна, калі з гэтым каналам пойдзе ўсё добра і гэта 1500 і так Trzymaj далее się prawej подписчикаў. strony. Направо. Трымаецца ўсё ж такі зрабіць, то ўсе навінкі Kolejna trasa za nami. Oby więcej кшталту takich. там Ведьмара, God of War і ўсё такое астатняе. Усё такое астатняе мы будзем праходзіць, бо гэтыя гульні з добрым сюжэтам, ну, must have, просто must have. Агулам, я памятаю, што калі зусім малы быў, то праходзіў Mass Effect. І, шчыра кажучы, я прайшоў Mass Effect, усе 3 часткі, як мінімум двойчы, а калі не памыляюся, першую частку я прайшоў тройчы. Бо гэта было супер. На той час, калі я гуляў, гэта было неверагодна гуляў. Вот, шчыра кажу, як ёсць. Сэрца ўсяго Mass Effect, гэта топ з топаў. Я яшчэ памятаю, што ў мяне быў такі канструктор не Лего, ну, падобны на Лего, так, такія толькі клёцкі гэтыя былі трохі больш за Лего. І я памятаю, што прайшоўся хіба што ў другі раз Mass Effect. Я зрабіў з гэтых клёцак з дэталек гэтых той карабель касмічны, якім валодаў Шепард. Добра, мы на месцы. Зараз усё гэта быстро праскочым. Трэба адкрыць пытальнікі нашы. Крутім стырно. Так, зараз едзем направо. Там на адной вуліцы гэтыя пытальнікі, вельмі добра. Поехали. Вось, то я зрабіў гэта, калі не памыляюся, Немезіда ён называўся. Так, гэта карабель. Немезіс. Шепарда. Ён яшчэ стаяў у мяне на тумбачцы, такая была камод. Камод быў, паўгады хіба што прастаяў. Працей кажучы, было круто. Mass Effect, калі не гулялі і не брыдка вам гуляць у старыя гульні, то раю, сардэчна раю, бо яно того варта. Так, дзе начлег? Ну, давай. Начлег прямо, налево, направо. 2 раза направо. Крути, ну что такое? Крути. Как тебе холера побрала? Собака ты. Да нервуешь все ж таки меня. Вось. Ну, спадзяюся, вам мои планы заходят. И, мажліва, у нас с вами узнікне нейкая сінергія. Так, давай хутчэй. Трэба ўжо скончваць. Не ведаю. Дарэчы, колькі часу ўжо мінула?
зусім кароткі стрым, калі я не памыляюся, атрымліваецца там на хвілін 40. Оу, яшчэ фотаспот ёсць. А што за фотаспот? Так. Чакай. Так, што гэта ў нас? А, гістарычны цэнтр Гданьску. А што у нас тут? Нічога не бачна. Пенікая прамзона толькі. Там краще. Калі што, я ў Гданьску быў. Нормальны такой горад. Не майго кшталту. Не маё, бо я не люблю такія вялізныя, шумныя і цікавыя толькі тым, што ў іх ёсць гістарычная спадчына і порт. Порт, дарэчы, у Гданьску вельмі добра. Так, глушым двиг, рухавік і спім. Так, ідзем у меню, захоўваем гульню. Так. І што мы далей робім? Далей я хацеў бы вам паказаць тыя мэты, якія мы маем у гэтай гульні. Так. Так, спадзяюся, вы бачыце. Што мы будзем рабіць? Па-першае, вось вы тут бачыце ўсе гэтыя дасягненні, якія можна атрымаць. Мне больш падабаецца такі выгляд. Як бачыце, 20, так, My Achievements. Ладно, проехали. 20, так, 20 з 87 у нас ужо атрымана. Самае простае, канешне ж, атрыманае. My Precious, не ведаю, што не так. Спрабуем. Хіба што раза 4 ўжо спрабаваў гэтую ачыўку атрымаць, але не. Можа, вы ведаеце, чаму не атрымліваецца. Можа, калісьці нас на нейкім стрыме гэта мы і зробім. З астатнім усё панятна, ўсё зразумела. Мы, канешне, атрымаем у хуткім часе 450 000 штодзень. Затым мы зробім хіба што вось гэта, так, Profit Hunter. Будзем намагацца зрабіць Property Magnet. Так. Атрымаем, канешне, атрымаем усе DLC, але трохі пазней. Што мяне цікавіць, гэта ёсць такой achievement. Ён называецца, калі не памыляюся, Pathfinder. Вось ён. Тут напісана, што трэба адкрыць 100% мапы. І ў мяне пытанне да вас, калі хто ведае гэта дакладна і разумее, аб чым гаворка ў гэтай гульні, ці гэта азначае, што мне патрэбна будзе адкрыць кожны закуток, які ёсць у гэтай гульні. Напрыклад, і такую рыску трэба будзе адкрыць, і вось такую зону трэба будзе адкрыць. Калі мы кажам аб развязках, то гэта, канешне, прыйдзецца, каб атрымаць гэтую ачыўку. Ось тут будзе лепей паказаць. Зараз знойдзем вось. Вось развязка ёсць, так. Ці гэта азначае, што трэба будзе, каб яна ўся стала жоўтая. І толькі ў гэтым варунку, так, мы атрымаем гэтую ачыўку. Бо калі так, гэта пиздец. Вот по-іншаму я не скажу. Вось, калі ласка, калі не цяжка, у каментарях да гэтага відэа напішыце, што вы ведаеце аб гэтай праблеме. Так, аб гэтай ачыўменце. Каб я разумеў і штосьці выдумляў, што рабіць і як гэта рабіць. Ну, астатнія, канешне, асноўная частка гэтых ачыўментаў, яна залежыць ад таго, ёсць ли ў мяне
ці ёсць у мяне DLC адпаведныя, так. Вось другія з'яўляюцца вельмі цікавымі. Вось, напрыклад, адна з рэдкіх Going Camping, просто выбух мозгу. Калі атрымаю, будзе вельмі цікава, будзе вельмі агулам будзе вельмі цікава яе атрымаць. Вось, што тычыцца планаў, так, калі wish-list, як паглядзець свой wish-list. Small, screenshots, updates, friends. Activate my library. Так, где мой wish-list? Не-не-не. Вось ён. Добра. Зараз тут у мяне знаходзіцца толькі 3 гульні. Так, але спадзяюся, што хуценька з'явіцца яшчэ больш, бо, як бачыце, тут няма Flight Simulator 24. Наступная гульня, калі пашанцуе, гэта будзе Construction Simulator, бо я люблю вельмі такія гульні, бо ў іх даволі многа ачывментаў, так, якія можна атрымаць разам з вамі на стрымах і так далей. Тут агулам усяго 33. Вось, што можна будзе атрымаць. Але, магчыма, нават і выйдзе нейкая іншая частка гэтага Construction Simulator. Мне гэта будзе вельмі цікава, адным словам. Вось. І, як я ўжо казаў, сюжэтная гісторыя, сюжэтныя гульні мне таксама цікавыя. Ну, аб астатнім ужо будзем казаць з вамі на наступных стрымах. Такім чынам, калі падтрымлівайце маю гэтую ідэю з гэтым каналам, з гэтымі стрымамі і з такімі гульнямі, калі вы любіце таксама, як і я, атрымліваць гэтыя ачывменты, калі ласка, падпісвайцеся. На першы час, канешне, стрымы, мажліва, будуць ісці нерэгулярна, але ў запісы вы іх, канешне, паглядзіце. Ставце падабайкі, бо, калі я не памыляюся, беларускамоўны контент агулам не прадвігаецца на Ютубе, і падабайкі, таксама шэрінг нейкі будзе толькі дапамагаць. Мая мэта гэта 100 падпісак, потым 500, потым 1000 на кожным з гэтых этапаў. Будзе розыгрыш, як мінімум на $100 кожны раз. Вось, вельмі вам удзячны за тое, што вы зайшлі на мой стрым. Удзячны за тое, што даслухалі да канца, калі гэта так. Падпіска, падабайка, званочак. І давайце рабіць больш нерасійскамоўнага контенту, бо ў маёй галаве расійскага менш, значыць, будзе лепш. Усяго вам добрага. Сустрэнемся заўтра. Пока.